Вы калі-небудзь заўважалі, наколькі наш сусвет бязмежны і велічны? Ці задумваліся вы, навошта ўсе гэтыя лясы, даліны, горы ды лужыны? Ці задумваліся, колькі будынкаў было дзеля гэтага знесена і хто даў на гэта дазвол? Ці захапляліся вы неймавернымі, але смярдзючымі жывёламі, што жывуць з намі побач? Навошта яны? Ад бессэнсоўных мурашоў да даўгашыіх пачвар, ад агідных вамбатаў да чароўных сланоў. Чаго хочуць гэтыя істоты? І чаму яны не хочуць нам гэта патлумачыць? Ну і вядома, ёсць яшчэ мы, чалавецтва. Задаваліся пытаннем, адкуль мы ўзяліся, куды мы ідём? Ці цікавіліся вы найвялікшай таямніцай? У чым сэнс жыцця? Я, вядома, не, але хтосьці ды думаў. Цягам тысяч гадоў філосафы, мастакі, пісьменнікі і мая цётка Кэрал намагаліся знайсці сэнс існавання чалавецтва. Няўжо сэнс жыцця гэта загадка без адказу? Ну а калі так, то можа лепей прыкрыць вушы, каб не пачуць спойлераў? У гэтым непаўторным дакументальным фільме я падарожнічаю па свеце, хаджу ў слоўмо па маляўнічых мясцінах, шчыльна углядаюся ў вельмі важныя малекулы і размаўляю з навукоўцамі, экспертамі і прафесійнымі сысунамі. Задам найважнейшае пытанне, якія можна вымавіць ртом. Як вас на імя? Я Брайан Кокс, прафесар фізікі элементарных часціц ва ўніверсітэце Манчэсцера. Да вас звяртацца Брайан або Кокс? Далучайцеся да мяне, Філамен і Канг, каб разабрацца з гэтым усім. Гэта Канг пра жыццё! Канг пра жыццё.